вітанне. Гэты цыкл невялікіх відэа мне хацелася б назваць «Беларусь як тэкст». Хто, як, калі, чаму прыдумваў, ствараў Беларусь менавіта такой, якой мы цяпер яе ведаем. Падабаецца нам гэта ці не. Маем мы нейкія прэтэнзіі да аўтараў ці не, але яна такая, як ёсць. Хто спрычыніўся да гэтага вобраза, чаму ён адбыўся такім, а не іншым. Пра ўсё гэта хацелася б пагутарыць, вспомніць людзей, вспомніць тэксты і паспрабаваць намацаць такі менавіта кірунак думкі. Безумоўна, мы не зможам у кароткім цыкле абгаварыць усё, што трэба было б сказаць пра гэты дарагі для нас тэкст. Безумоўна, Беларусь, як і любая нацыянальная дзяржава, гэта інтэлектуальны канструкт. Гэта рэч, якую прыдумалі людзі з адукацыяй, людзі з гарачымі сэрцамі, людзі з амбітнымі планамі альбо прыгожымі ідэямі. Гэта штучна створаная рэч. І таму яна, безумоўна, залежыць ад сваіх аўтараў. І мы пачнем, хаця, канешне, тэма гэта пачынаецца з давён, і першым аўтарам гэтага канструкта, напэўна, трэба было б называць Скарыну і Гусоўскага, але мы пачнем усё ж такі ад таго часу, які да нас максімальна найбліжэй, з пачатку 19 стагоддзя, з філаматаў, філарэтаў і ўвогуле тых людзей, якія ўжо тады пачалі задумвацца аб тым, які твор, які тэкст пра тую зямлю, на якой яны жывуць, ім хацелася б стварыць. Чаму ўвогуле паўстала такая праблема перад людзьмі, якія нараджаліся на гэтай зямлі? Чаму менавіта ў пачатку 19 стагоддзя і у чым была асаблівасць? У нас все было не так, як у іншых, не так, як у блізкіх суседзяў. Толькі тройчы была падзелена Рэч Паспалітая, якая сама па сабе была складаным дзяржаўным утварэннем. Гэта была канфедэрацыя, і народы, якія туды ўхадзілі, у іх былі магчымасці адчуць сябе рознымі, прынамсі, пачаць сябе такімі адчуваць, закласці нейкія сумневы у тым, што ўсе яны аднолькавыя. І гэта ж быў не проста палітычны падзел, гэта быў канец эпохі. Як заўважана, і заўсёды так адбываецца, калі нейкая эпоха завяршаецца, калі руйнуецца чарговая Рымская імперыя, калі падае стары свет, абвастраецца рэфлексія, абвастраецца праца ўнутры людзей, яны ўжо маюць магчымасць аналізаваць тое, што было, як цэласнасць. І гэтыя падзеі, якія, безумоўна, ўспрымаліся драматычна, якія, безумоўна, былі цяжкімі, бо рушыўся і быт, і маёмасныя сувязі, і статусныя, все, гэта проста адыходзіў гэты мацерык, ён адыходзіў, павялічвалася дзірка паміж тым, што было раней, і тым, што няпэўнае, страшнае будзе заўтра. І трэба быў грунт пад нагамі. А гэты грунт быў тая зямля, на якой людзі ўсё яшчэ заставаліся. Дзяржава была іншая, а дубы, узгоркі, плот каля тваёй сядзібы, ўсё гэта заставалася тым, якім і было. І людзі простыя, звычайныя, далёкія ад рэфлексіўных нейкіх перажыванняў, яны таксама былі тыя ж, са сваёй звычайнай мовай, са сваімі паводзінамі, са сваімі рытуаламі і са сваімі звычкамі. І гэта першы момант палітычны, такі светабудаўнічы, светаўспрымальны, які ўплывае на тое, што людзі пачынаюць задумвацца.
менавіта пра гэтую частку сваёй ідэнтыфікацыі. Па-другое, канешне, рамантызм, які хлынуў у мастацтва пасля французскай рэвалюцыі. Роль, асаблівая такая роля асобы, пільная ўвага да унутранага свету, цікавасць да магутных герояў, якія выломваюцца з абставінаў, якія маюць такі ўнутраны моцны стрыжань, якія трагічна адзінокія і якія як бы вырачаны на смерць, але ў гэтых варунках яны маюць моц, яны нават набываюць дадатковую моц у гэтых абставінах і змагаюцца за, ну, як заўсёды, за што мы змагаемся за лепшае жыццё. І рамантызм, які захоплівае всю еўрапейскую думку, які становіцца такім асноўнай фарбай, у якой успрымае свет тагачасны чалавек, ён паўсюд, не толькі на нашых землях, але паўсюд выклікае цікавасць да нацыянальнай гісторыі, нацыянальных каранёў, да протанацыянальных ідэалаў, ідэй. Гэта мы бачым ва ўсіх славянскіх літаратурах і тым больш у грамадствах, якія перажываюць вось той самы фінал эпохі, канец Рэчы Паспалітай і адначасова такі наступ, сур'ёзны наступ новых імперый, які адбываецца і культурна, і палітычна, і сацыяльна, і эканамічна. І таму тут беларусы нічым не адрозніваюцца ад іншых. Акрамя таго, што ім шукаць сваю ідэнтычнасць даводзіцца у вельмі складанай шматмоўнай сітуацыі. Канструкты такого кшталту, як нацыя і нацыянальная дзяржава, заўсёды прыдумваюць людзі пісьменныя, абапіраючыся ў традыцыях рамантызма на простых. Пісьменныя людзі таго часу рэалізоўвалі сваю пісьменнасць на іншых мовах. Хто мог прыняць ідэнтыфікацыю рускую, прымаў яе, хто мог польскую, прымаў польскую. У нас заўсёды была моцная ідыш літаратура, і нехта спрабаваў па-беларуску, і вось гэтыя пошукі пачатку 19 стагоддзя, они яшчэ і шматмоўныя. Яны ўвесь час, на іх увесь час уплывае чужая ідэнтычнасць, а раздзяліць яе, нейкім чынам размежаваць, зразумець, дзе тут ты, а дзе чужы, гэта не заўсёды магчыма, калі ты на пачатку шляху і калі вакол цябе такія маштабныя змены. Канешне, асяродкам гэтай думкі, цэнтрам, месцам, дзе толькі і было магчыма пра гэта думаць, стаў Віленскі універсітэт, адна з найстарэйшых навучальных устаноў Еўропы. Безумоўна, выкладчыкі, якія не першы дзень разважалі аб тым, што адбываецца, і ў кожнага з іх была свая гісторыя разважанняў і рэфлексіі на гэтую тэму няпростую. І, канешне, вось моладзь з былых зямель Вялікага княства Літоўска, якая яшчэ з такім маладым запалам адчувала, што ў іх адабралі радзіму, адабралі айчызну. Яны, канешне, там у Віленскім універсітэце знаходзілі і асяродак, у якім можна пра гэта гаварыць, і інструменты, з якімі можна што-небудзь рабіць. Так і складваюцца філаматы і філарэты, наша фамільная срэбра, наша, напэўна, першая такая прыгожая і цяжкая гісторыя пра маладое пакаленне, знішчанае поступам чужых імперый. Не толькі філаматы і філарэты пісалі тэксты пра Беларусь. Вялікая колькасць і польскамоўных, і рускамоўных, вядомых і благавядомых нам творцаў, неважна, называлі яны сябе паэтамі ці проста нешта занатоўвалі ў свае дзённікі,
Але яны бясконца шукаюць, на што абаперціся. Яны шукаюць сваю ідэнтычнасць у сваіх тэкстах, і яны добра вывучаны зараз і перакладзеныя на беларускую, у тым ліку ўсё гэта можна адсачыць. І вось не так даўно выйшла манаграфія добрая на гэты конт у інстытуце літаратуры. Яны вымушаны абапірацца на сваю малую радзіму. І канструкт Беларусь вырастае з вялікай колькасці малых радзім, вёсачак, ваколіц, вазёр, пушчаў, якія чалавекам успрымаюцца як тое, што не адбяруць, як цалкам сваё. Па гэтым шляху ідзе і Міцкевіч. Фактычна па гэтым шляху ідзе Зан, па гэтым шляху ідзе Чачота. І наогул Філамата і Філарэты ў сваім статуце і ў сваёй дзейнасці яны менавіта ўпіралі на тое, што яны вывучаюць свой край, вывучаюць мясціны, дзе яны нарадзіліся. Калі яны з'язджаюць на вакацыі да бацькоў, то яны збіраюць этнаграфічныя матэрыялы, даследуюць гаворку людзей, простых людзей, якія там жывуць. У Беларусі не было іншага шляху, як нарадзіцца менавіта з калыскі, фактычна. Не метафарычна, а от натуральна. Дзе ты нарадзіўся, дзе твая зямля, дзе твая вёска, там твая радзіма. І ва ўсёй дзейнасці Філамата і Філарэтаў, безумоўна, гэта адбівалася ў іх тэкстах, гэта адбівалася ў вершах, якія яны складалі на розных зноў жа мовах, і не толькі ў іх, у Сыракомлі, у Плуга Адама, шмат у каго гэта заўсёды радзіма, гэта канкрэтна радзіма, тое, дзе ты нарадзіўся. Адпаведна, гэта не надта вялікі маштаб. Гэта вельмі пільная ўвага да дэталяў. Але пры гэтым гэта такое адчуванне сябе такой мілай патрыархальнай аркадыяй, дзе так лёгка ідэалізаваць, як лёгка ідэалізуецца наша дзяцінства, так лёгка впасці ў такую рамантычнае замілаванне і засяродзіцца на вось гэтых такіх пачуццях далёкіх ад рэальнасці і далёкіх ад рэальных праблем. Яны, безумоўна, гэта таксама адчувалі, але не пра кожную праблему яны маглі гаварыць, не пра кожную праблему яны яшчэ мелі словы, каб яе назваць, і мелі надзею ў будучыні нейкім іншым чынам уявіць. Таму, канешне, калі яны імкнуліся пісаць і разважаць пра Беларусь рэальную, яны казалі найперш пра просты люд, тым больш, што увага да простага люду, да ягонага цяжкога жыцця, да сацыяльнай несправядлівасці, гэта быў зноў жа трэнд. І вось яна нараджаецца, такая Беларусь, як невялікая зямля, дзе стаялі твае басыя ногі, і на якой цяжка і з вялікімі пакутамі жыве той люд, які называе сябе простым. Немагчыма сцвярджаць, што 19 стагоддзе гэта агульная праца усіх інтэлектуалаў, усіх, хто усведамляў сябе сынам гэтай зямлі, што гэта агульная праца на тэкст, які так і называецца «Беларусь». Сама назваў і наогул розных назваў, якія тады сустракаліся ў тэкстах, у мастацкіх і публіцыстычных і мемуарных, процьма. І без падрыхтоўкі гэта фактычна немагчыма раздзяліць паміж сабой. У розных тэкстах 19 стагоддзя беларусы называюцца простымі, ліцвінамі, русінамі, рускімі, крывічамі, красавякамі, краёўцамі, ну і, канешне, тутэйшымі, куды без гэтага. І да самага канца 19 стагоддзя вы не знойдзеце агульнай згоды, прыклад вакол слова «беларус». Гэта часцяком у нейкіх такіх павярхоўных дыскусіях у сацыяльных сетках лічыцца, што гэта блага, што гэта наша бяда.
Але гэта вот так. У такіх цяжкіх умовах трэба было крышталізаваць і трэба было зразумець, пра што ты гаворыш і якую будучыню якога народа ты будуеш. Гэта інтэлектуальная задача, напэўна, адна з самых цяжкіх, якія стаялі на землях былой загінулай Рэчы Паспалітай. Філаматы і Філарэты мелі даволі структураванае разуменне таго, як яны будуць рыхтавацца да гэтага тэксту. Яны збіралі этнаграфічны матэрыял. Яны рабілі даклады адзін перад адным і дыскутавалі на тэмы, паднятыя ў гэтых дакладах. Яны сістэматызавалі тое, што сабрана, і рабілі такія аналітычныя спробы ўсё прааналізаваць і вывесці нейкія заканамернасці. Яны збіралі кніжкі, найперш, канешне, Ян Чачот, які геаграфічна нават засяроджваўся у назве кніжкі на Беларусі, на беларускіх назвах. Безумоўна, і ён жа, Ян Чачот, спрабаваў пакінуць узоры ўжо літаратурнай мовы. Калі Міцкевіч, прынамсі, мы ведаем, што Міцкевіч пісаў нібыта толькі па-польску, хаця надзеі на яго на беларускі архіў у выглядзе міфаў ва ўсіх у нас ёсць. Але Чачот менавіта спрабаваў даць літаратурнае афармленне і тутэйшай мове і з ягоных нешматлікіх, але беларускамоўных вершаў, сярод захаваўшыхся гэтых тэкстаў, асабліва, канешне, такі кранальны і цікавы верш. Гэта на прыезд Адама Міцкевіча. Адам Міцкевіч вучыўся старэйшы за асноўную масу філаматаў. Ён ехаў з Коўна на сустрэчу, на збор, і яны яго сустракалі песняй па-беларуску. Песня гэта урывак, з яе гучыць такім чынам. Едзе міленькі Адам, глядзець, агонь, ды ён харашэнькі сам, пад днём вараненькі конь, золатам пояс зяя, аж ад блеску снег тая, на шапцы сіні баран, хто падумаў, што ён пан. Так адзет харашэнька, едзе, барздзенька, адчыняйце ж варотца, ды ўжо ж на двары Адам, ды прымайце ж малотца, ды кажышце здароў сам. Як у зерні, тут у гэтай песні закладзеныя ўсе будучыя і адметнасці, і асаблівасці, і, магчыма, хваробы той літаратуры, якая таксама зараз непасрэдна падчас сустрэч Філамату і Філарэтаў ствараецца. Яна ствараецца на простай мове, таму яна пазбаўлена пафасу, адычнасці, яна пазбаўлена дыктату літаратурнай формы. Яна свабодная настолькі, наколькі можа быць свабодная стылізацыя пад народную мову. Яна карыстаецца не высокай лексікай, а лексікай паўсядзённай, і яна вельмі добразычлівая і вельмі свойская. Мне падаецца, што гэты тон беларуская літаратура возьме на ўзбраенне, і менавіта гэтым голасам гэтай песні будзе потым размаўляць са сваімі чытачамі і Францішак Богушевіч, і Янка Купала ў сваёй публіцыстычнай паэзіі, і Кузьма Чорны, і так вот фактычна нашаніўскае адраджэнне і тыя, хто наследаваў гэтую традыцыю ў міжваенныя часы. І яшчэ адна рэч, вельмі важная рэч, якую заўважылі яшчэ тады пісьменныя людзі, калі яны сталі падхопліваць беларускую мову сябе як сцяг. Яны ўжо тады разумелі, што беларуская мова, успрынятая пісьменным чалавекам, а мы памятаем, што яны размаўлялі альбо па-польску, альбо па-руску, гэта як бы было само сабой. Дарэчы,
не толькі ў нас была такая праблема, у суседняй Расіі ў гэтыя ж самыя часы адукаваныя людзі размаўлялі па-французску і па-руску маглі і слова не ведаць. І ў гэтых колах, прыкладам у колах бацькоў Пушкіна, лічылася, што рускі это дворня размаўляе на гэтай мове. Это для нас мы не такія ўжо там асаблівыя і здраднікі. Вось, і ўжо тады у коле блізкім да філаматаў, філарэтаў, блізкім ментальна, у кірунках думак, ужо тады з'яўляецца разуменне, што беларуская мова, яна якраз такі становіцца не проста фактам, не проста нулявым узроўнем, не проста мовай, на якой ты ствараеш верш альбо прозу, а яна становіцца сцягам, яна становіцца эстэтычнай катэгорыяй, якая адразу ж дае чытачу разуменне пра цябе, твае каштоўнасці, твае мэты і твою арыентацыю ў прасторы, што ты спрабуеш вырасці, замацавацца, пусціць карані менавіта на гэтай зямлі, і калі трэба ствараць з нуля, то значыцца, трэба ствараць з нуля.